Кніга паўторанага закону, раздзел 28. Дык калі будзеш ты слухаць голас Господа, Бога твайго, каб спаўняць і берагчы ўсе загады яго, якія загадваю табе сёння, то Господ Бог твой зробіць цябе вышэйшым за ўсе народы, якія пражываюць на зямлі. І сыдуць на цябе ўсе гэтыя дабраславенні, і споўняцца на табе, калі толькі будзеш слухаць голас Господа, Бога твайго. Дабраславённы ты ў горадзе і дабраславённы ў полі. Дабраславённы плод улоння твайго і плод зямлі тваёй, і прыплод жывёлы тваёй, і прыплод валоў тваіх, і прырост авечак тваіх. Дабраславёны кош твой і жорны твае. Дабраславёны ты пры ўваходзе і дабраславённы пры выхадзе. Дасць Господ, што ворагі твае, якія паўстаюць супраць цябе, будуць пабітыя перад абліччам тваім. Адной дарогай яны пойдуць супраць цябе, а сямю шляхамі уцякуць ад аблічча твайго. Спашлі Господ дабраславенне на свірны твае і на ўсякую працу рук тваіх, і будзе дабраслаўляць цябе зямля, якую дасць табе Господ, Бог твой. І паставіць цябе Господ перад сабою як народ святы, як прысягнуў табе, калі будзеш берагчы прыказанні Господа Бога твайго і хадзіць дарогамі яго. І ўбачаць усе народы земляў, што імя Господа прызывана на табе, і будуць баяцца цябе. І дасць табе Господ дастатак ва ўсіх даброцях, і плод улонню твайму, і прыплод жывёле тваёй, плён зямлі тваёй, якою прысягнуў Господ бацькам тваім, што дасць табе. Адкрые табе Господ скарб свой найдаражэйшы, неба, каб даць у свой час дажджы зямлі тваёй і дабраславіць усе справы рук тваіх. І будзеш ты пазычаць многім народам, а сам ні ад каго не возьмеш пазыкі. І зробіць цябе Господ галавою, а не хвастом, і будзеш ты заўсёды наверсе, а не ўнізе, калі будзеш слухаць прыказанні Господа Бога твайго, якія сёння я загадваю табе, а ты захоўвай і спаўняй. І не адступай ад слоў, якія я загадваю вам сёння, ані ўправа, ані ўлева. І не ідзі за багамі чужымі, і не пакланяйся ім. А калі не захочаш слухаць голас Господа Бога твайго, каб берагчы і выконваць усе прыказанні яго і загады, якія я сёння загадваю табе, то прыйдуць на цябе ўсе гэтыя праклёны і апануюць цябе. Пракляты ты ў горадзе і пракляты на полі. Пракляты кош твой і жорны твае. Пракляты плод улоння твайго, і плён зямлі тваёй, і прыплод жывёлы тваёй, і прырост авечак тваіх. Пракляты ты пры ўваходзе і пры выхадзе. Пакарае цябе Господ праклёнам і трывогай, і няшчасцем ва ўсіх працах тваіх, што будзеш рабіць, пакуль не знішчыць цябе і не пагубіць хутка дзеля найгоршых задумак тваіх, дзеля якіх пакінуў ты мяне. Прычэпіць да цябе Господ пошасць, пакуль не выкараніць цябе з зямлі, у якую ты ўвойдзеш, каб атрымаць ва ўласнасць. Дакранецца да цябе Господ сухотамі і гарачкаю, трасцай, спякотаю, засухаю, палючым ветрам і ржою, і яны будуць пераследаваць цябе, пакуль ты не загінеш. І неба, якое над галавою тваёй, зробіцца медным, а зямля, па якой крочыш, жалезнай. Зменіць Господ дождж на зямлі тваёй у пыл, а з неба будзе падаць на цябе попел, пакуль ты не будзеш знішчаны. І аддасць цябе Господ на паразу перад ворагам тваім. Адной дарогай будзеш ісці на іх, а сямю дарогамі будзеце вы ўцякаць, і станеш ты страхоццем для ўсіх царстваў зямлі. Труп твой будзе пажываю усім птушкам нябесным і звярам зямным, і ніхто не будзе адганяць іх. Дакранецца да цябе Господ праказай егіпецкай і балячкамі, а таксама каростаю і скуламі, і не зможаш вылечыць іх. Пакарае цябе Господ вар'яцтвам і слепатою, і неспакоем сэрца. У поўдзень будзеш хадзіць на вобмацак, як сляпы звычайна на вобмацак ходзіць у поцемках, і не выпрастаеш шляхоў сваіх. Увесь час будзеш прыгнечаны і рабаваны, і не будзеш мець таго, хто б вызваліў цябе. Заручышся з жонкай, а другі будзе спаць з ёй. Будзеш будаваць дом, але не будзеш жыць у ім. Пасадзіш вінаграднік, але не збярэш пладоў яго. Вол твой будзе забіты на вачах у цябе, і не пакаштуеш яго. Асёл твой будзе забраны перад абліччам тваім і не вернецца да цябе. Авечкі твае будуць аддадзены ворагам тваім, і не будзе каму дапамагчы табе. Сыны твае і дочкі твае будуць аддадзены іншаму народу на вачах тваіх. І ўвесь дзень будзеш, плачучы, выглядаць іх дарма, і не будзе сілы ў руках тваіх. Плады зямлі тваёй і ўсю працу тваю з'есць народ, якога не ведаеш, і будзеш ты заўсёды прыгнечаны і разбіты ва ўсіх днях. І звар'яцееш, бачачы тое, што пабачаць вочы твае. Дакранецца да цябе Господ балючымі нарывамі на каленях і нагах, і не зможаш вылечыцца ад стопаў ног аж да макушкі тваёй. Цябе і цара твайго, якога паставіш над сабою, завядзе Господ да народа, якога не ведаў ты і бацькі твае, і будзеш служыць там багам чужым, дрэву і каменю, і будзеш страхоццем і прыказкай і пасмяяннем для ўсіх народаў, да якіх завядзе цябе Господ. Насення многа кінеш у зямлю, а збярэш мала, бо саранча паесць усё. Вінаграднікі пасадзіш і будзеш даглядаць, а віна піць не будзеш, ды нічога з іх не збярэш, бо будуць паедзены чарвякамі. Алюкі будзеш мець на ўсіх межах сваіх, але не выціснеш алею, бо змарнеюць і прападуць. Народзіш сыноў і дачок, але не пацешышся з іх, бо павядуць іх у няволю. Усе дрэвы твае і плод зямлі тваёй паесць саранча. Чужынец, які жыве з табой на зямлі, падымецца панад табой і стане вышэйшым, а ты сыдзеш і будзеш нізкім. Ён будзе пазычыць табе, а ты не пазычыш яму. Ён будзе галавой, а ты будзеш хвастом. І прыйдуць на цябе ўсе гэтыя праклёны і будуць цябе пераследаваць і здзекавацца з цябе, пакуль не прападзеш, бо не слухаў ты Господа Бога твайго і не выконваў прыказанняў яго і загадаў, якія ён загадаў табе. І будуць яны знакамі і адзнакамі на табе і на нашчадках тваіх навек. За тое, што ты не служыў Господу Богу твайму з весялосцю і радасцю сэрца дзеля дастатку ва ўсіх рэчах, будзеш служыць ворагу твайму, якога Господ навядзе на цябе, у голадзе і смазе, у галечы і нястачы ўсяго, і ён павесіць ярмо жалезнае на карак твой, пакуль не вынішчыць цябе. Навядзе на цябе Господ народ з далечыні ды з крайніх межаў зямлі на падабенства арла, які ляціць імкліва, мовы якога зразумець ты не зможаш. Народ вельмі нахабны, які не ўшануе старога і не пашкадуе дзіцяці. І ён зжарэ плод тваёй жывёлы і плады зямлі тваёй, пакуль ты не загінеш. І не пакіне табе пшаніцы, віна і алею, прыплоду жывёлы і прыросту авечак, пакуль цябе не знішчыць. І возьме ён у аблогу цябе ва ўсіх гарадах тваіх, пакуль не разваліць муры твае моцныя і высокія, у якіх ты ўскладаў надзею, ва ўсёй зямлі тваёй, і будзе трымаць цябе ў аблозе ва ўсіх брамах тваіх, на ўсёй зямлі тваёй, якую дасць табе Господ, Бог твой. І будзеш ты есці плод улоння твайго, целы сыноў тваіх і дачок тваіх, якіх даў табе Господ, Бог твой, у аблозе ды ў бядзе, якімі прыцісне цябе вораг твой. У цябе чалавек чулівы і вельмі далікатны будзе ненавідзець брата свайго і жонку, якая туліцца да пляча яго, і апошніх дзяцей сваіх, якіх ён захаваў, каб не даць ніводнаму з іх целы сыноў сваіх, якіх будзе есці, бо ён не будзе ўжо больш нічога мець у аблозе і бядзе, якімі вораг твой прыцісне цябе ва ўсіх брамах тваіх. Жанчына ў цябе вельмі чулівая і далікатная, якая не спрабавала нават пакінуць следу ад нагі на зямлі дзеля надзвычайнай далікатнасці і распэшчанасці, цяпер ліхім вокам гляне на мужа, які туліць яе да пляча свайго, на сына і дачку, і не дасць ім ложышча, якое выйшла з яе жаночага ўлоння, і дзяцей, якія нарадзіліся ў тую гадзіну. Бо есці іх будзе таемна дзеля нястачы ўсяго ў час аблогі і гора, якім прыцісне цябе вораг твой у брамах тваіх. Калі не будзеш берагчы і выконваць усіх слоў гэтага закону, якія напісаны ў гэтым скрутку, і не будзеш баяцца гэтага слаўнага і страшнага імя Господа Бога твайго, то многа больш павялічыць Господ плягі твае і плягі на нашчадкаў тваіх, і плягі цяжкія і доўгатрывалыя, хваробы найцяжэйшыя і невылечныя. І навядзе на цябе ўсе плягі егіпецкія, якіх ты баяўся, і нахлынуць яны на цябе. І ўсе хваробы і плягі, якія не запісаны ў скрутку гэтага закону, напусціць Господ на цябе, пакуль цябе не выгубіць. І застанецеся вы ў малой лічбе. Вы, што раней былі як зоркі на небе, у колькасці сваёй, бо не слухаў ты голасу Господа, Бога твайго. Як перад тым цешыўся Господ з вас, добра вам робячы і памнажаючы вас, так будзе цешыцца з вас, нішчачы вас і вывергаючы, каб не стала вас на зямлі, у якую вы ўваходзіце, каб завалодаць. Господ расцярушыць цябе сярод усіх народаў, ад пачатку зямлі да яе крайніх межаў, і там будзеш ты служыць чужым багам, якіх не ведаў ты і бацькі твае, дрэвам і каменям. І не будзеш ты мець супакою сярод гэтых народаў, стапе тваёй нагі не будзе супакою. І дасць там табе Господ сэрца баязлівае, вочы заплаканыя і душу, апанаваную тугою. Жыццё тваё будзе быццам бы вісець перад табою. Будзеш баяцца ноччу і днём, і не будзеш упэўнены ў жыцці сваім. Раніцай ты скажаш: « О, калі б звечарэла, а ўвечары: О, калі б развіднела, дзеля страху сэрца свайго, якім будзеш апанаваны, і дзеля ўсяго таго, што ўбачыш сваімі вачамі. І верне Господ у Егіпет на караблях тою дарогаю, пра якую я сказаў табе, што яе больш не пабачыш. Там будзеце вы прададзены ворагам вашым, як нявольнікі і нявольніцы, ды не будзе каму купляць.